Забараняем аборты ў год жанчыны. Маё феміністычнае сэрца проста б'ецца. Трэба нараджаць, нараджаць, нараджаць. Вы ўвогуле ў курсе, як цыкл працуе? Адныя такія абаронцы жыцця, а іншыя нібыта падтрымліваюць смерць. Карова дакладна мае больш свядомасці ці курыца, чым эмбрыён да там 8 тыдня. Жанчыны б хацелі рабіць сколько заўгодна абортаў без абмежаванняў. Давайте забаронім усім мужчынам мастурбаваць. Сперматазоід выйшаў, ужо генацыд пачынаецца. Палітыкі не ведалі, што такое нават авуляцыя. А можа і клёку бракуе і не вывучаў. Вітаначкі, сябры, вітанкі Яна і Вінцук. Вітаю. Вітаю, гледачы. Ужо другі раз у гасцях, таму вельмі прыемна ўсіх вас бачыць зноўку. Даволі багата часу мінула, ўжо і некалькі падзеяў адбылося цікавых, таму будзем абмяркоўваць актуальныя праблемы. Ведаеш, Вінцук, я недавно сабе злавіла на такой думцы, я паглядзела твой адзін з апошніх допісаў, вось там, дзе ты быў у прыгожым мейкапе, і я падумала, ось у Амерыцы ёсць такі выраз, кажуць жанчыны ўсе, ну, феміністычныя, там, ці каля феміністычных колаў, што не ўсе мужчыны Педра Паскаль так бы не зрабіў. І вось я падумала, што ў нашым беларускім грамадстве, мне хочацца сказаць, не ўсе мужчыны Вінцук вось так бы не зрабіў. Таму што я проста атрымоўваю вялікую асалоду ад усіх тваіх допісаў, і маё феміністычнае сэрца проста б'ецца унісон з тымі допісамі. Дзякуй табе вялікі ад усіх беларускіх жанчын за падтрымку. Дзякуй, мне вельмі прыемна гэта чуць, але я б адзначыў такую рэч, што я таксама зацікаўленая асоба, калі пішу, напрыклад, пра патрыархальную сацыялізацыю і тое, як яна ўплывае на мужчын. Гэта пытанне, якое непасрэдна тычыцца мужчын, таму я лічу, што тут усе гендеры зацікаўленыя ў такой прафеміністычнай оптыцы і пазіцыі, якая дазволіць палепшыць і якасць жыцця, і ўсё астатняе ў нашым свеце, што відавочна зламана. Ну і як вы здагадаліся, сёння мы будзем абмяркоўваць тэму абортаў. Я вельмі спадзяюся, што гэта гутарка выйдзе якраз да дня барацьбы жанчын за свае правы, да 8 сакавіка, які мы адзначаем не як дзень кветачак і нейкай прыгажосці, лёгкасці і вясны, а гэты дзень увогуле варта казаць, такія тэмы абмяркоўваць круглы год. Чаму зараз тэма абортаў стала такая актуальная ў беларускім грамадстве? Таму што мы ведаем, што ўрад Беларусі аб'явіў 2026 год годам жанчыны, і як падарунак жанчынам, іх правам абвясціў, што ў прыватных клініках адменяцца аборты, забароняцца аборты. Вось, і гэта вызвала шэраг дыскусій у беларускім грамадстве, у садсетках, хтосьці там выказваўся ў падтрымку жанчын, хтосьці наадварот казаў, тыпу трэба забараніць, а хтосьці казаў, не забараніць, а я супраць. То быць, меркаванні былі розныя. Мы з Янай жывем у ЗША, і гэта тэма ўжо даўно проста на дзяржаўным узроўні абмяркоўваецца, і гэта нумар адзін у палітыкі партыі. Гэта адна з тых нават тэмаў, з якімі палітыкі прыходзяць з нейкай палітычнай праграмай. Вось мінулыя выбары былі, калі мы там галасавалі за губернатараў, за сенатараў, там была літаральна: калі ты галасуеш за гэтага чалавека, у тваім штаце аборты будуць дазволеныя, калі супраць, то аборты будуць там за іншага чалавека, то ён забароніць аборты. І вось я хацела трошкі даць такой гісторыі ЗША, як тут складалася тэма з абортамі, таму што ЗША заўсёды глядзяць на такую краіну, як у него тут прыклад такі дэмакраты, ось трэба ўсё як у ЗША. Дык вось вам прыклад дэмакратыі, дзе не ўсё добра з дэмакратыяй. Ёсць такі быў вельмі вядомы кейс у судзе, ён называўся Roe versus Wade, і гэта адбыўся у 22 студзеня 1973 года. Вярхоўны суд ЗША прызнаў, што Канстытуцыя абараняе права жанчыны на аборт як частку права на прыватнасць. І гэта рашэнне дзейнічала амаль 50 гадоў да 2022 года. З чаго ўсё пачалося? У канцы 1960-х гадах у штаце Тэхас аборты былі амаль цалкам забароненыя, і жанчына пад псеўданімам Джейн Рой, сапраўднае імя яе было Норма МакКорві, падала пазоў супраць акруговага пракурора.
І яе адвакаткай была маладая дзяўчына таксама. І вось яны разам шмат гадоў змагаліся і дабіліся таго, што аборты былі замацаваны ў канстытуцыі, права жанчыны на аборт. І Вярхоўны суд пастанавіў, што права на прыватнасць, гэта 14 папраўка Канстытуцыі, уключае рашэнне жанчын прыпыніць цяжарнасць. Дзяржава не можа поўнасцю забараніць аборт на ранніх этапах, але суд увёў такую трыместравую сістэму. Першы трыместр гэта цалкам рашэнне належыць жанчыне яе лекару. Другі дзяржава можа ўводзіць некаторыя рэгуляцыі, а трэці дзяржава можа абмяжоўваць або забараняць, калі плод уже лічыцца жыццяздольным. І ў 2022 годзе у справе Dobbs versus Jackson Women's Health Organization Вярхоўны суд пастанавіў, што Канстытуцыя больш не гарантуе права жанчыны на аборт, пытанне павінна вырашацца на ўзроўні штатам. Такім чынам, вось гэтае права на аборт было цалкам адменена. У выніку некаторыя штаты адразу ўвялі поўную забарону на аборт, іншыя, наадварот, замацавалі аборт у сваіх канстытуцыях мясцовых. Я хочу вам зараз паказаць адзін сайт. Зараз знайду share screen. Вось тут Але такі ёсць сайт, на якім вы бачыце мапу ЗША, і яна рознымі колерамі. І Дзе тут дазволены, дзе да, забаронены. белым, чым бялей, тым, значыцца, гэта цалкам дазволена, а чым чарней, тым не дазволена. Вось мы можам прайсціся па некаторым штатам. Напрыклад, адзін з самых строгіх абмежаванняў у штаце Тэхас для жанчыны. І мы бачым excess eliminated, то бок забаронена. Аборты no longer available in this state. Аборты больш недаступныя ў гэтым штаце. Мы можам узяць, напрыклад, іншы штат, знайсці Мічыган. Вось я жыву ў Мічыгане. Давайце знойдзем Мічыган. Мічыган, вось усё беленькім, ўсё дазволена, адзінае restrictions, адзінае абмежаванне parent consent required, то бок калі ты непаўнагадовы, тебе павінна быць, як бы бацькі павінны падпісаць паперку, што яны згодныя. Вось гэта адзінае абмежаванне. Мы можам выбраць Вісконсін, дзе Яна жыве, і паглядзець, што там. Вось тут некаторыя ўжо больш абмежаванняў. У Вісконсіне аборты забаненыя пасля 20 тыдняў, страхоўка не пакрывае аборты, таксама трэба згода бацькоў і 24 гадзіны чакаць. Гэта, напрыклад, ты прыняла рашэнне аб аборце, і доктар табе адразу яго не зробіць, табе дае 24 гадзіны, каб ты там памяняла рашэнне ці штосьці іншае. Я б дадаў невялічкі бэкграунд яшчэ з скасаваннем права на аборт у 20 годзе. Я памятаю, як яшчэ падчас першага прэзідэнцкага тэрміну Трампа я з сяброўкай, якая ў ЗША жыве ўжо, напэўна, гадоў 8-10, абмяркоўваў, што там адбываецца, і яна тады, гэта вось там 19-й год быў, ці 18-й нават, калі не памыляюся, казала, што Трамп прасоўвае ў Вярхоўны суд сваіх рэспубліканскіх як бы памагатых. І фактычна Вярхоўны суд пасля Трампа ён быў прадстаўлены вось такімі чырвонымі хлопцамі, якія, вядома, скасавалі права на аборт, бо гэта частка іх агульнай палітыцы. Але я б неяк не акцэнтаваў увагу нават на США, таму што, напэўна, вы, як тыя, хто жыве ў США, добра ведаеце, што там ніколі не было вось гэтага, я не ведаю, ліберальнага выраю, як яго малююць там некаторыя людзі. Насамрэч, гэта глябальная праблема, даступнасць абортаў, бо па статыстыцы ў свеце толькі траціна жанчын маюць права проста прыйсці і зрабіць аборт, то бок яны абмежаваныя толькі тэрмінам цяжарнасці. Там звычайна па свету гэта 12-14 тыдзень. Плюс у некаторых выпадках там па медычным паказанням да 22 тыдню могуць дазваляць. І горш за тое, у 2019 годзе, калі я рабіў відэа на тэму абортаў, я памятаю, што было 37% жанчын.
То бок цяпер у 25, ну гэта статыстыка за 25 год была, яшчэ менш жанчын у свеце маюць доступ да абортаў. То бок сітуацыя пагоршылася за 5 гадоў, там, за 6 гадоў. І гэта як бы адлюстроўвае часткова стан свету, у якім мы жывем. А з іншага боку, гэта падкрэслівае, што нават права на ўласнае цела у сучасным свеце ў жанчыны няма. Гэта калі мы кажам пра жаданне жанчыны. Калі мы будзем разглядаць больш агульныя законы ў сферы абортаў, то высветліцца, што каля 60% жанчын маюць права на аборт, але у некаторых выпадках трэба давесці, чаму яна хоча зрабіць аборт. Там па сацыяльных паказніках, напрыклад, гэта там малы даход ці іншыя падобныя рэчы. То бок для мяне гэта сапраўды гучыць дзіўна, што чалавеку трэба даводзіць, чаму ён мае зрабіць штосьці з тым, што адбываецца ў ягоным целе. Гэта, ну, на ўзроўні самого канцэпту мяне неймаверна дзівіць, але багата людзей не разумеюць гэта з такога боку, і я, напэўна, прапанаваў паразмаўляць, мабыць, пра аргументы, якія можна пачуць з розных бакоў усіх гэтых спрэчак абортавых. Мне, дарэчы, не вельмі падабаецца вось гэтая назвы з США, pro-life, pro-choice, ну, як бы быццам бы адныя такія абаронцы жыцця, а іншыя нібыта падтрымліваюць смерць. І, ну, вядома, што гэта вельмі дрэнная рыторыка, яна проста скажае факты, бо фактычна адныя людзі проста вымагаюць таго, каб іх рэпрадуктыўныя права былі ў іх, а іншыя хочуць абмежаваць рэпрадуктыўныя права іншых людзей. Ну, то бок, гэта няроўныя пазіцыі з самага пачатку, і я ўжо даўно ў гэтай рыторыцы, я удзельнічаў у багатай колькасці спрэчак, таму я для сябе выкарыстаў такую назву, як сацыяльная жывёлагадоўля. Вось калі трэба нараджаць, забаронім аборты. Ну вось да людзей літаральна ставяцца як да нейкіх там жывёл, якіх на ўбой гоняць ці разводзяць на нейкай там фабрыцы, фермы і гэтак далей. Таму я вось звычайна кажу, што ці кантралёры маціц, ці сацыяльныя жывёлаводы. Ну, пра choice гэта проста пазіцыя, якая мусіць быць па дэфолту, таму што, ну, я асабліва як мужчына наогул не магу зразумець, як можна забараняць выкарыстоўваць сваё цела так, як ты хочаш. Ну, то бок гэта пытанне аўтаноміі целеснай. І для мяне, ну, з самага, не ведаю, падлеткавага ўзросту было відавочна, што у чалавека не можа быць права кантраляваць цела іншага чалавека. Гэта неяк дзіўна. Вось, таму можам перайсці непасрэдна да аргументаў вакол усёй гэтай гісторыі. Венчука, можна я дадам? Так. Вось, калі казаць пра тое, што абараняем правы чалавека на кантроль сваім целам, хочацца вось пытанне задаць, калі пачынаецца гэтае права, на твой погляд, кантроля за гэтай аўтаноміяй цела? Таму што аргумент вось гэтых людзей, якія супраць абортаў, і, ну, як бы заключаецца ў тым, што мы скажам за тых, хто яшчэ не можа гаварыць, за вось тыя чалавекападобныя істоты. І тут вось, ну, вось тваё біялагічнае меркаванне, вось як прафесіянала ў гэтай сферы хочацца вось спытаць, калі, на твой погляд, вось ведаючы ўсю гэтую біялагічную гісторыю, пачынаецца чалавек, вось на якім тыдні? Ну, я б сказаў так, гэта мы крыху змешваем два розныя пункты, ну, пункты зору, гледзішча, таму што пытанне пра тое, калі гэта становіцца чалавекам, яно прававое, такое палітычна-прававое. Пытанне біялагічнае, яно больш пра уласцівасці нервовай сістэмы. То бок, ёсць такі этычны аргумент, што
Вось глядзіце на гэтым відэа, якое мы запісалі там ультрагукавым даследаваннем. Дзіцяці ўжо на 12 тыдні рухаецца, там уцякае ад нейкага інструмента, якім там пытаюцца яго намагаюцца неяк дастаць, пакатаваць і гэтак далей. І вось гэта значыць, што гэта чалавечая істота, якая адчувае боль, там ледзь не мае свядомасць і гэтак далей. Ну і калі казаць пра біялагічны бок гэтага пытання, то тут можна прывесці меркаванне ці каралеўскага аб'яднання акушэраў і гінеколагаў, ці амерыканскага, яны як бы сыходзяцца на тым, што да 24 тыдню 100% плод, фетус не можа адчуваць ніякага болю. Вось у кантэксце асэнсавання гэтага болю. Ё пэўныя рэакцыі, якія можна апісаць як рэфлекторныя, і тыя ж рэакцыі мы можам назіраць, напрыклад, у жабкі, калі мы ёй адсяклі галаву, але яна працягвае рухацца, яна рэагуе на дотык і гэтак далей. Чаму так адбываецца? Таму што, каб асэнсаваць боль, наогул адчуць боль, трэба, каб сігнал ад рэцэптара, вось я там шчыпаю сябе, скуру сваю кручу, сігнал ідзе ад рэцэптара да спіннага мозгу, там ідзе ў таламус, і з таламуса ён мусіць яшчэ да кары, да неакортекса дайсці. Гэта даволі складаны біялагічны шлях, насамрэч, які патрабуе даволі высокай арганізацыі нашай нервовай сістэмы. І гэты ўвесь шлях можна назваць як таламакартыкальны путь, ці таламакартыкальныя сувязі, то бок сувязі паміж таламусам і неакортексам, яны галоўныя ў тым, каб чалавек мог, любая істота, усякая істота магла адчуваць боль. І толькі фармаванне гэтых сувязяў пачынаецца на 24 тыдні. Мы можам і да 29-га, прынамсі, ці там 29-га, калі не памыляюся, яны не працуюць яшчэ. Гэта таксама важна разумець. То бок тыя тэрміны аборту дазволеныя ў свеце, там звычайна 12 тыдняў, яны дакладна не пра чалавечую істоту, не пра штосьці, што з'яўляецца там, мае свядомасць і можа адчуваць боль. Тут можна прывесці дзіўнаваты прыклад гэтай гісторыі, якую распавядалі настаўнікі ў маім універсітэце падчас навучання. Так, эмбрыён ці плод, ён можа рэагаваць на дотык, неяк рухацца да таго, як у яго сфармуюцца гэтыя таламакартыкальныя сувязі. Але гэтая рэакцыя будзе падобная на рэакцыю жабкі, якой адсеклі галаву. І вось сама гісторыя. Калісьці у нас у Беларусі можна было ва ўніверсітэтах прэпараваць жывёл. Цяпер нельга. Занадта шмат этычных складанасцяў, і гэта ўжо амаль не робяць, і грошаў няма і гэтак далей. Але калісьці было можна. І вось была такая лабараторнае заданне па прэпараванню. І калі звычайна скончваліся заняткі, педагог, выкладчык казаў: толькі не забудзьце вось іголкай спінны мозг пашкодзіць, каб больш не рухалась гэтая жабка без галавы, бо як бы былі прэцэдэнты. І вось аднойчы выкладчык выйшаў і забыўся папярэдзіць пра гэта, і студэнты проста ў сметніцу адправілі ўсіх гэтых няшчасных жабак, якія сваё жыццё дзеля навучання студэнтаў аддалі. А ранкам, калі прыйшла жанчына, каб прыбраць гэты кабінет, яна адчыняе дзверы і бачыць, як цэлая зграя безгаловых жабак прыгае проста па ўсяму гэтаму кабінету. І для яе было гэта такім шокам, што пасля гэтага на катедры заалогіі спынілі гэтае прэпараванне на пэўны час, больш такога не рабілі. Гэта гісторыя, якую нам распавядалі яшчэ ва ўніверсітэту, але відавочна, што безгаловых там рапух, жабак ніхто не будзе лічыць
паўнавартасна жывымі істотамі, якія могуць функцыянаваць. Яны ўжо не жывыя, гэта важна разумець. І іх адчуванне болю, яно будзе рэфлекторным, яно не асэнсаванае, гэта проста несвядомыя, ну, нават не тое, што несвядомыя, гэта аўтаматычныя рэакцыі цягліц. Проста калі мы возьмем цягліцу, відавочна, што цягліца не можа там штосьці думаць, штосьці дзелаць, але калі мы на цягліцу будзем уздзейнічаць там нейкімі ці хімічнымі ці фізічнымі ўздзеяннямі, то яна будзе скарачацца. Гэта не значыць, што цягліца жывая. Рух не азначае жыццё само па сабе. Ну, у сэнсе прававым такім. Вось поле гэта ніколі не будзе лічыцца там жывым, таму што яно рухаецца. Гэтага недастаткова. Вось прыкладна тая самая гісторыя з эмбрыёнам ці плодам да 12 тыдню, як у свеце гэта дазволена, мы дакладна не можам казаць, што ён з'яўляецца чалавечай істотай. Гэта хутчэй з біялагічнага гледзяшча проста нейкі набор каморак, які мае пэўныя там зачаткі таго, што калісьці можа стаць чалавечай істотай у пэўных умовах. І тое, улічваючы, колькі ў свеце адбываецца спаронаў, так званых, то бок натуральных абортаў іначай, ну, выкідышай па-расейску. Вось мы дакладна ведаем, што ад усіх зафіксаваных цяжарнасцяў каля 20% скончваюцца спаронам. Калі браць і не зафіксаваныя цяжарнасці, то там будзе лічба амаль у 50%. То бок палова ўсіх людзей паміраюць яшчэ да свайго нараджэння. Калі мы разважаем пра эмбрыён як пра чалавека. Ну, відавочна, з такім меркаваннем штосьці не так, штосьці дзіўнае. Я б сказаў яшчэ, што з гледзяшча біялогіі будова нервовай сістэмы, напрыклад, якой-небудзь каровы ці нават куркі, курыцы, яна у парадкі складанейшая за будову на 12 тыдні эмбрыянальнага развіцця чалавечай істоты там нейкай. І гэта вельмі дзіўна, таму што людзі, якія звычайна кажуць, што трэба забараніць аборты, яны як бы не з'яўляюцца нейкімі будысцкімі манахамі, якія там не спажываюць нічога жывёльнага паходжання, ходзяць у масках, каб не праглынуць выпадкова якога-небудзь гусяка, і наогул жывуць такое вельмі сціплае жыццё. Не, яны звычайна спажываюць усе жывотныя прадукты. Больш за тое, на прыкладзе Амерыцы мы дакладна ведаем статыстычна, што чалавек, які будзе выступаць за забарону абортаў, ён часцей будзе таксама за смяротнае пакаранне, за вольны доступ да зброі, за скарачэнне сацыяльнай падтрымкі і гэтак далей. То бок, ну, відавочна, такі чалавек не вельмі цікавіцца абаронай жыцця. Яму гэта да аднаго месца, да дупы. І як бы у які момант вось чалавек, які там вось якога варта бараніць у чэраве іншага чалавека, у чэраве жанчыны, перастае быць вось гэтым аб'ектам абароны, ну, у момант пераразання пупавіны. Вось як толькі перарэзалі, ўсё, можна забіваць. Як бы можна зброю выкатваць, можна скарачаць там сацыяльную падтрымку, можна казніць і гэтак далей. Але, ну, вось вельмі дзіўная логіка, і я яе ніколі не разумеў. А я хацела спытацца, вось я перад гутаркай таксама пайшла там трошкі паглядзела розныя сайты, як я разумею, што ўвогуле няма ні ў навуцы, ні ў медыцыне зафіксаванага нейкай тэрміналогіі, што такое, з якога моманту з'яўляецца чалавек. Нема вось што вось заканадаўча, там вось чалавек, вось гэта ўсіх, вось нейкія такое абцікаймае. І колькі я не глядзела, вось есть такія 4 спрэчкі, я бачыла, біялагічна, як ты казаў, чалавек гэта вось зарадзілася жыццё, ну гэта ўжо вось біялагічна нейкі там чалавек. Я б тут крышачку удакладніў. Пытанне пра чалавека – гэта пытанне з прававога поля. Яно не пра біялогію.
У біялогіі Да, я не наогул хотела, мы лічым а, адзінкай самастойны арганізм, які можа функцыянаваць па-за целам іншага чалавека, без падтрымкі, без выкарыстання рэсурсаў гэтага цела, ну і гэтак далей. Калі ж мы кажам пра прававы аспект, то тут усё вельмі дзіўнае, невызначанае і сапраўды чалавечую істоту складана вызначыць нават праз нейкія навуковыя крытэрыі, таму што яны не працуюць. Людзі там з генетычнымі анамаліямі рознымі, з рознай колькасцю храмасом, таму нават калі мы кажам, што чалавек гэта вось істоту, у якой абавязкова мусіць быць такія-то гены, такія-то храмасомы, то гэта зламаецца, таму што людзі гэта не толькі вось пра гэта. Людзі бываюць і з большай колькасцю храмасомаў, нармалёва яны функцыянуюць. Выняткаў у біялогіі столькі, што выкарыстоўваць нейкія жорсткія крытэрыі тут проста немагчыма. Таму мы у біялогіі проста кажам, што вось прадстаўнік віду, які можа функцыянаваць самастойна, гэта чалавек. А ў прававым полі яно вызначаецца па-свойму. я трошки не так сказала, я заблудилася. Я хотела сказать, что биологічна мы можем таки вызначыць зараджэнне новага жыцця. Вось што можна біялагічна сказаць, што зарадзілася нейкае новае жыцця. Там потым некаторыя кажуць, ну вось чалавек это калі ўжо яго ёсць свядомасць, на якім там уже этапе паяўляецца свядомасць, незразумела. Хтосьці кажа, ну чалавек это калі ўжо ён можа выжыць па-за там жанчынай цела, гэта ўжо вось там які там 22 тыдня лічыцца там. І хтосьці ўжо там апошні чалавек это калі ён нараджаецца, як ты кажаш, пупавіну перараджаюць. То бок увогуле няма ці рэальна, чтоб хтосьці нейкі хаця б у адной краіне заканадаўча сказаў, адчапіцеся ад гэтых жанчын вось так і вось так, вось так. Ці гэта дасюль будуць вось гэтыя спрэчкі. Нерэальна зафіксаваць, што ж з'яўляецца уже які момант забойствам, незабойствам і калі ўжо гэта паўнацэнны чалавек. Вось калі з суха біялагічнага гледзяча варта сказаць, што нават гаметы будуць жывымі. Ну то бок нават сперматазоіды, ацыты гэта ўсё жывое. І наогул жыццю 4 мільярды гадоў як бы. Калі мы кажам пра сухі біялагічны погляд. Проста людзі вельмі эгацэнтрычныя істоты. І яны любяць як бы вызначаць усё праз сваю асобу, я тут галоўны, а як бы свет ён жывы ўжо вельмі даўно. Як бы людзей не было, а жыццё існавала. І ўсё жывое тут у такіх варунках цікавых было, што як бы жыццё гэта вельмі старая з'ява. Таму з біялагічнага гледзяча гаметы ўжо жывыя. Але мы не лічым, я не ведаю, эякуляцыю актам генацыду. Гэта было б дзіўна. Дарэчы, адзін маленькі каментар, вось калі як толькі ў 2023 годзе адмянілі права жанчын на аборт, адзін дэмакратычны кангрэсмен вырашыў вось такім па прышпілу і паказальна прапанаваць біл. Ну вось вы лічыце, што там сперматазоіды гэта жывы арганізм, ж таксама давайте забаронім усім мужчынам мастурбаваць. І ён такі нават прапаноўваў біл у кангрэс. Так, але па людцы не ўдасца забараніць, таму як бы ўсё адно адказнасць давядзецца несці. Так. Я б яшчэ адзначыў такі момант, што тут сапраўды вельмі такая чалавекацэнтрычная оптыка на гэтае пытанне. Але насамрэч, калі выкарыстоўваць такія словы, як там жыццё, з суха біялагічнага гледзяча жыццё гэта наогул не пра чалавека. Чалавек тут проста вельмі далёкая нейкая дробязь, якая мала каму цікавая гэтаму жыццю. Мы проста там нейкія малпы, якія лічаць сабе самымі разумнымі. І з суха біялагічнага гледзяча канцэнтравацца на пытанні жыцця бессэнсоўна, таму што гэта не пра тое пытанне, гэта пытанне ўсё ж такое палітыка-прававое. І менавіта палітыка-прававы бок, ён уплывае больш за ўсё на нас. Таму што забарона абортаў, яна вельмі уплывае на жанчын. Тут можна сказаць пра медычны бок пытання, таму што вось, напрыклад, Сусветная арганізацыя аховы здароўя, яна акцэнтуе увагу, і гэта галоўная рэкамендацыя, што доступ да бяспечных легальных абортаў, ён мусіць быць абавязковы проста ва ўсім свеце. Гэта афіцыйная іх пазіцыя. І паводле статыстыкі САС каля 20 мільёнаў
жанчын штогод сутыкаецца з небяспечным абортам, то бок з крыміналізаваным абортам ці неяк абмежаваным абортам, на які жанчына мусіць ісці, таму што легальны ёй недаступны, недазволены ў яе краіне. І гэта таксама неймаверная праблема велічэзная, таму што гэта пытанне і пра здароўе, і пра жыццё, і пра якасць жыцця, і пра іншыя рэчы, якія вельмі сенсітыўныя і за якія варта змагацца. Але часцяком у размове пра аборты застаецца па-за гэтым пытаннем тое, што гэта медычная праблема ў першую чаргу. То бок я не ведаю, вось гэтыя там кантралёры маціц, напэўна, лічаць, што жанчыне вось неяк так прышпільна зрабіць аборт. Вось проста яна захацела і проста вось пагуляцца. Там трэба, вось яны неяк так уяўляюць. Але ніхто ніколі не хоча рабіць аборт. Проста ёсць выпадкі, калі гэта адзіная магчымасць. Як бы аборт ніколі не быў пытаннем, якое там патрабуе вяселля, не пытанне... Прабач. Святкаванне. Так, гэта дзіўнае стаўленне. Я проста чаму гэта згадаў? Было абмеркаванне вось гэтага дзіўнага кейса з палітвязнем, які выйшаў на волю, і пасля гэтага ўсплыла, што ён там 16гадовую дзяўчыну ў сваей 30 амаль схіляў да неабароненага сексу, па-першае, то бок ён супраць кантрацэпцыі быў усякай. Па-другое, ён казаў, што калі тая зацяжарыць, то ён замкне яе ў пакоі нейкім, і пакуль яна яму не нарадзіць, ён яе не выпусціць. То бок гэта літаральна пагрозы катаваннямі нейкія, гэта проста парушэнне ўсіх нормаў чалавечнасці. Я не ведаю, гэта неймаверна жахліва, калі пра гэта падумаць вось у такім прававым кантэксту. І вось гэты палітвязень, ён калі пра аборты пісаў, ён выкарыстоўваў такія канструкцыі: жанчыны б хацелі рабіць сколькі заўгодна абортаў, без абмежавання. Вось для яго гэта нейкая гульня. Вось жанчыны захацелі, не ведаю, там у краму схадзіць. Вось прыкладна так у ягоным успрыняцці гэта гучала, выглядала. І відавочна, што не, аборт гэта заўсёды вельмі складанае, вельмі непажаданае пытанне. Але мы жывем не ў ідэальным свеце, і нават кантрацэпцыя усякая можа даць хібу, можа не спрацаваць. І на такія выпадкі аборты мусяць быць дазволеныя, таму што гэта пытанне пра здароўе ў першую чаргу. Але, на жаль, палітыкі ігнаруюць вось гэты бок медыцынскі, і зразумела, чаму яны так робяць. Вось не ведаю, як у ЗША, але на прыкладзе Беларусі, чаму ў нас абвясцілі год жанчыны і забараняем аборты ў год жанчыны. Вядома ж, якія рэпрадуктыўныя правы. Так адбываецца, таму што ў нас ідзе велічэзная дэпапуляцыя. Пры гэтым уся эканамічная сістэма, яна падладавана пад іншыя рэаліі. І, напрыклад, наша пенсійная сістэма ў Беларусі дагэтуль яна вось гэта салідарная, калі фактычна пенсію плоцяць тыя, хто цяпер працуе. І вядома, што калі ў нас адбываецца старэнне насельніцтва, скарачэнне насельніцтва, дэпапуляцыя, у нас будзе тупік. То бок усе людзі, якія жывуць цяпер у Беларусі, яны, там 30 плюс вось такога узросту, яны не пабачаць сваіх пенсій. Мабыць, гэта будуць сацыяльныя, і вядома, чаму так адбываецца. Таму што дэпапуляцыі сістэму ніхто не змяніў, і мы прыйшлі да чаканага выніку. Гэта пужае ўлады, і яны дзейнічаюць вось тымі старымі такімі махровымі, бязглуздымі, валюнтарысцкімі падыходамі, да якіх яны звыклі. І гэта літаральна паўтарае гісторыю, якая адбывалася яшчэ ў Савецкім Саюзе, калі там Сталін забараніў у 30-е аборты, каб больш
больш дзяцей, больш нам патрэбна вось гэтага гарматнага мяса, таму што вайна тут спее. І з такой логікай у СССР забаранілі аборты. Гэта прывяло да таго, што ў першы год забароны сапраўды было больш нараджэнняў, але літаральна праз год яны павярнуліся да свайго мінулага паказніка і павялічылася, па-першае, смертнасць жанчын ад небяспечных абортаў, а па-другое, забойствы немаўлят у 2,5 разы выраслі проста па ўсёй краіне. Гэта жахлівыя наступствы, якія знявечылі безліч жанчын, і ніхто з гэтага не вынес ніякага, ну як бы, не зрабіў ніякай высновы. І гэта пужае, гэта натуральна пужае. Цікавы факт. Я таксама загугліла статыстыку абортаў па ЗША, і пасля 22 года зразумела, што месцы, у якіх яны могуць зрабіць, там знізіліся ўдвая, клінікі Мгм. пазакрываліся, ўсё. Але колькасць абортаў вырасла. То бок яна не зменшылася б забароны. Проста жанчыны пачалі ездзіць у іншыя штаты і пачалі карыстоввацца, ну, это называецца телеаборт, калі ты можаш у іншым штаце там звярнуцца да доктара, і ён табе там прапіша нейкую таблетку, вось так вот Мгм. онлайн. То бок колькасць абортаў не зменшыла забарона. Давай я вось трошки дадам. Я тут рэсерч таксама зрабіла наконт вось гэтых увогуле тэрміналогія абортаў. Вось дадаць да вось гэта тэлеаборт, таблетка. Ёсць два тыпа абортаў: медыкаментозны і працэдуальны. Медыкаментозны звычайна робіцца да 14 тыдня. Гэта літаральна вось адна таблетка, там місапрастол або две таблеткі, місапрастол і мефіпрастол. То бок гэта індуцыяванне натуральнага вось спарона гэтага. І звычайна 40% усіх абортаў робіцца такім чынам. А, на больш позніх стадыях у другім трыместры пасля 14 тыдня ўжо гэта не працуе і робіцца толькі працэдуальны, то бок менавіта вось вакуумам ці мануальна выцягваецца механічна гэты плод. І вось гэта ўжо тэлеабортам не зробіш. Яшчэ вось наконт класіфікацыі, а, на класіфікацыі вось жыцця хацелася дадаць. Вось шэрая гэта зона, калі рабіць аборт можна, калі нельга, калі забараняюць, калі не. Тут вельмі ўсё дэталёва вось у гэтых тыднях. Таму вось я хачу пра гэта немножка сказаць. Агулам, вось як бы чалавек, вось гэта істота, яна, як ужо сказаў вось Валентин, яна не можа існаваць без цела чалавека, без цела жанчыны пасля 22-24 тыдня. Да гэтага ўсё залежыць ад жанчыны. То бок нават калі там хтосьці скажа гэта чалавек, ну няма такіх магчымасцяў, каб гэты чалавек выжыў. І ў медыцыне гэта завецца плод, фітус. Да 8 тыдня увогуле завецца эмбрыён. Гэта нават не плод. Гэта літаральна вось, як ты кажаш, мульціклеткавая, мультикаморкавая сістэма. Так. Ну так, усё дакладна. З 9 тыдню фетус, гэта, ну, лацінскаю моваю плод. Але нават вось зародак, эмбрыён іначай, ён таксама мае свае стадыі, сваю класіфікацыю. То бок мы кажам, што у нас вось спачатку гамета, потым на там 4-й дзень яна пераўтвараецца ў морулу, потом у бластулу, бластула ў гаструлу, гаструла пачынае дзяліцца на розныя тканкі, там мезадэрма, энда і эктадэрма, і потым ужо гаструла пераўтвараецца непасрэдна ў эмбрыён. Вось мы кажам эмбрыён, усё эмбрыён да 8 тыдня. Вось 8 скончваецца, і гэта ўжо плод. З гледзяшча медыцыны гэта, ну, хутчэй атражае стадыі развіцця. Вось калі мы можам ідэнтыфікаваць пэўныя зачаткі, якія ў будучыні стануць органамі, так тады мы ўжо кажам, што, ну, гэта плод. Да гэтага моманту толькі зародак, толькі эмбрыён. Так. Так. І вось гэтая стадыя, калі гэты плод, ён як бы пасля там 12-14 тыдня, калі робіцца ўсё яшчэ медыкаментозны гэты аборт, гэта толькі 11% усіх абортаў.
То бок гэта насамрэч вось гэта спрэчная, я б сказала, стадыя, за якую вось больш-менш рацыянальныя людзі яшчэ я неяк разумею хаця б логіку, што яны окей уже лічаць чалавекам. А тое, што да 14 тыдня, гэта вось з пункту гледжання рацыі, хоць неяк там біялагічнай, гэта проста няма ніякага падмурка. Я паглядзела там на вось малюнкі, на тое, якія функцыі можа выконваць. Гэта вось зусім ніяк. То бок да другога тыдня, калі робіцца большасць вось гэтых абортаў, і нават без нейкай вялікай шкоды, хаця ўсё роўна шкода і рызыкі ёсць для жанчыны. А, гэта вось тое, пра што звычайна, ну, вось мы абмяркоўваем. І Ну, што цікава, падавалася б, м, падавалася б, тут спрачацца няма пра што, таму што, так, ну, рэгістрацыі няма больш ніяк. большасць натуральных спаронаў, яны адбываюцца вось менавіта ў гэты няспрэчны перыяд, калі, ну, зусім раннія стадыі развіцця. І тое самае з абортамі. Выпадкі, калі аборт патрабуецца на позніх стадыях, там ужо, я не ведаю, каля 20 тыдню, яны вельмі рэдкія і звычайна патрабуюць медычных нейкіх паказанняў. То бок гэта не проста там хтосьці не захацеў больш дзіцяці. Не. Перадумаў. Так, так, не, усё, павяртаем. Не, гэта на тое ё падставы, і звычайна гэта вельмі грунтоўныя падставы, таму што, ну, гэта зноўку ж вельмі складанае этычнае пытанне, але я наогул не ўяўляю, як можна вінаваціць жанчыну за тое, што яна дазналася, што ў там плода нейкія паталогіі развіцця, і пайшла на гэты аборт. Ну, як можна вінаваціць? Яна і так напакутавалася, яна хацела дзіцяці, але, ну, не хацела руйнаваць сваё жыццё доглядам усю сваю рэшту гэтага жыцця за, ну, дзіцяці, якое не можа функцыянаваць самастойна. І відавочна, што, ну, гэта вельмі складана для гэтай жанчыны. Яна і так у вельмі ўразлівым становішчы, і як можна яшчэ ў такім выпадку накідваць зверху, што вось ты там забойца. Ну, гэта проста нялюдская нейкая пазіцыя. Былі такія гісторыі, вось якраз я чытаю там, ну, гісторыі жанчын, якія прыйшлося ехаць у іншы штат, рабіць аборт і там ці штосьці яшчэ такое. І, напрыклад, шмат гэтых гісторый у жанчыны, як вы кажаце, там, ну, напрыклад, дыягназ, што плод не выжыве пасля нараджэння. Ну і на што ей данашваць его, калі ён не жыццяздольны. І вось была гісторыя, яна паехала ў частную клініку і кажа: ну, мы з мужам там хацелі гэта дзіця, плакалі, ўсё там, што так вось здарылася, ну, вырашылі, ну, давай рабіць аборт, што нам не даходжваць гэту цяжарнасць, ведаючы, што дзіця не выжыве. І там Воль, воля, стаяць воля, гэтыя што? гэта не пра тое, што навошта мне не данашваць. Гэта з пункту гледжання рызыкі жанчыны. Да, Так. і ён можа развіцца. Чым больш плод, тым больш верагоднасць пашкоджвання на ўсё жыццё ейнага цела. То бок гэта яна не проста: што я тут буду хадзіць цяжарна і дарма. Гэта пра менавіта каб рызыка вялікая для яе. І пры гэтым веданне, што дакладна не выжыве дзіцёнак. То бок, ну, вось гэта важна Ну так, адзначыць. так, ты вельмі слушна сказала. І тут яна прыходзіць у ту клініку, а там стаіць святары з гэтымі плакатамі, пралайферы, якіх мы называем, і крычаць: забойца, забойца. І яна кажа: ну, выяўляеце маі пачуцці. Ну, што вось такія жанчыны праходзяць. І пра статыстыку таксама мне вельмі спадабалася, адзін маіх любімых дэмакратычных палітыкаў Піт Буціджыч, ён з Мічыгана, вось зараз жыве, ён быў былы міністр транспарта пры Байдане. Ну, гэта ўжо не важна. І вось ён вельмі адвакуе за аборты, і яму таксама вось гэты якісьці там кансерватыўны, ён прыйшоў на нейкую перадачу, і мы сказалі: а вось жанчыны забіваюць дзяцей, ладна, там у 9 тыдняў, а забіваюць жа пасля 20. І ён кажа: вось вам статыстыка дастае. У Амерыцы, я таксама яе пераглядзела, большасць абортаў робяцца да 6 тыдняў. Большасць усіх абортаў да 6, калі яшчэ нават часам бывае сэрцабіенне. Аборты, якія робяцца пасля 20 тыдня, толькі 1% складаюць. Ён кажа: і ўяўляеце, жанчына дахадзіла да 20 тыдня. Хутчэй за ўсё, яна абрала імя, яна абрала ўжо нейкую там, я не ведаю, краватку, вазочак, зрабіла бэбі-шауэр. І потым што вы думаеце, яна проста пайшла і вырашыла: а пайду заб'ю гэта дзіця? Ну, якасьці, як вы сказалі, павінна была быць прычына ў гэтай жанчыны.
Ну і самае вось галоўнае, вось людзі, мне здаецца, не разумеюць, як гэты аборт адбываецца. Правачкі за падрабязнасці, але гэта частку цябе, так это не проста неяк там забіраюць плод, і ён магічным чынам ідэальна там знікае з цябе. Гэта ўсё як бы фізічны матэрыял, і цябе пашкоджваюць падчас гэтага і сур'ёзна. І аднавіць вось гэту прастору проста ў целе, якая знікае, і яе гэта неймаверная як бы складаны біялагічны працэс, які можа цалкам на ўсё жыццё перамяніць тваю здольнасць увогуле мець дзіцяці. То бок, калі ты сапраўды Яна, хочаш я удакладню, што ты кажаш пра, ну, познія такія позняе, так, стадыі. позняе. Так, так. Пасля 20 тыдня вось гэта. Так. Па-першае, так, вы ўсё дакладна сказалі. Па-другое, ёсць яшчэ цікавы аргумент тут. А, Згодна статыстыцы, па ўсяму свету, гэта наогул такая агульная рэч, рызыка памярэць праз аборт, праз нейкія ўскладненні падчас аборту, яна у 11-14 разоў ніжэйшая за рызыкі памярэць падчас родаў, цяжарнасці родаў. Як бы, ну, гэта проста пра тое, што я кажу, я вось вы абедзве, ну, нейкія гераіні для мяне, таму што я не разумею, як можна пагадзіцца на такую рызыкоўную авантуру. Я просто не разумею. Ну, то бок, Я наступства. літаральна чуть не памерла, так што А ў мяне ёсць Вось. меркаванне, што гэта статыстыка падчас родаў жудасная, яна выклікана не біялогіяй, а нашай сістэмай, якая проста ігнаруе біялогію і нейкія роды свае ўяўныя спрабуе насадзіць жанчыне. Вось таму вось гэта ўсё адбываецца так. Па-геройску. Безумоўна, тут ўнёсак і такога акушэрскага гвалту і іншых рэчаў вельмі непрыемных. І наогул уся гэтая сістэма акушэрства, яна столькі дзіўных рэчаў мае. Ну, нават тое, што жанчын дагэтуль прымушаюць на спіне народжваць дзіцяці, вось проста таму, што калісьці была там традыцыя, каб убачыць, што вось сапраўды яна нарадзіла, вось менавіта яна. Таму яна мусіць ляжаць на спіне. Хаця, ну, фізіялагічна гэта дакладна не тая пазіцыя, якая найбольш спрыяе, ну, лёгкаму нараджэнню. Я б Дарэчы, тут... вось калі Яна дазволіць, у Яны ёсць вельмі класнае відэа, як яна нараджала. Я, можа, дам спасылачку, ці не даваць. Давай, я ж уже на Мне весь было свет вельмі показала. цікава. Я сама ніколі не нараджала, мне Боже. было 3 кесаревых па паказанням. Я ж кажу, я там чуть не памерла падчас апошняга, таму мне было вельмі цікава глядзець. Вось, сябры, паглядзіце, як вось у Амерыцы роды. Мне падаецца, Яна вельмі цікава, класна распавяла. Я там кіну спасылачку ў каментары. І яшчэ адзін каментар пра статыстыку. Амерыка ў ЗША, вось мы там казалі пра акушэрскі гвалт, а ў Амерыцы з-за таго, што вось гэты грыдзі капіталізм такі сквапны і страхоўкі, і грошы, жанчыны проста лічаць, што ім будзе вельмі дорага звяртацца своечасова да дактароў ці там у нейкіх добрыя клінікі ісці. І ў Амерыцы сярод развітых краін самы высокі ўзровень смяротнасці жанчын падчас родаў. Вось вам статыстыка. Давайте вяртацца да абортаў. Так, вяртаемся да абортаў. Я, ну, проста згадалі тут розныя рэчы. Я падумаў вось пра што. Абвясцілі год жанчын. Як бы, і абвясцілі, што забяруць дадатковыя правы ў гэтых жанчын. Ну, то бок дадаткова забяруць. Іх зразумела, што ў Беларусі правоў мала ў каго але, ну, як бы, забраць трэба. Заўсёды ёсць што. Так, так. І гэта, ну, так дзіўна, што ў нас праблемы, якія варта развязваць. Гэта рэфармаваць вось усю гэтую акушэрскую сістэму, гэта жорстка ставіцца да гэтага акушэрскага гвалту, а яго зашмат. Літаральна, ну, жудасныя гісторыі. Гэта летась было, калі не памыляюся, калі памёрла там адна жанчына памёрла, а іншая страціла ўжо на зусім, ну, падчас уласна родаў страціла дзіцяці, і адказнасці ніхто не панёс. Там такое заганнае кола працуе, што ўсе ўсіх пакрываюць. І
як бы стаўленне акушэрак гэтых да жанчын, яно таксама бывае вельмі жудасным. Чаму б не развязваць такія праблемы відавочныя? Ну, мабыць, калі стварыць лепшыя ўмовы, жанчыны часцей будуць згаджацца на цяжарнасці і роды, бо калі жанчына ведае, што яе цела пройдзе праз розныя не самыя прыемныя рэчы і дадаткова ведае, што на яе будуць псіхалагічна і фізічна ціснуць нейкія людзі, якія там мусяць дапамагаць нібы, то ну, гэта стварае дадатковыя бар'еры і адкладае гэтае рашэнне пра цяжарнасці роды. Таму ну, з гэтага боку звычайна пралайферы, кантралёры маціц таксама не разважаюць, ім гэта не цікава. Хаця ну, гэта відавочны як бы крок да таго, каб зменшыць колькасць абортаў. Таксама як і відавочны крок гэта секс-асвета якасная, гэта доступ да кантрацэпцыі. Ну, але звычайна кантралёры маціц супраць гэтага, не падабаецца, вось там не патрэбнаму навучыць. І гэта ну, такія аксюмароністыя светапогляды ў чалавека, які ну, хоча забараніць аборты, што ну, я не ведаю, як да гэтага сур'ёзна можна ставіцца і абмяркоўваць нейкую там сістэму ўспрыняцця свету. Відавочна, што гэтыя людзі часцей за ўсё ну, проста хочуць кантраляваць іншых людзей. Вось патрэба такая існуе. Таму што ну, сур'ёзна ставіцца да іх аргументаў вельмі складана. Я не ведаю ні аднаго шчыра, вось які за аборты быў бы за забарону абортаў. Я не сустракаў ні аднаго годнага аргумента. Вось, ну, за ўсё сваё жыццё, за ўсю гісторыю спрэчак не трапілася мне такого. Ну так, калі спрабуеш вось сапраўды разабрацца, я нават люблю вось стаць на пазіцыю таго чалавека і зразумець, можа там сапраўды ёсць рацыя. Я вось спрабую, і я не складаецца гэты пазл. Або рацыі не хапае, або ўсё ўпіраецца ў нейкія супрацьлеглыя прынцыпы, або проста, здаецца, чалавек не разабраўся з біялогіяй ці там з заканадаўствам. І як бы думаеш, ну тут або недастаткова інтэлекту, або не дачытаў нешта, не даразабраўся. А Вот. можа і клёку бракуе і не вывучаў. Ну, бывае і абодва варыянты. Мне яшчэ падаецца, тут ну, ёсць людзі, якія добра разумеюць, што яны робяць, людзі пры ўладзе. Вось мы з Янай, калі абмяркоўвалі праект 2025, там яго не дурныя, там ты чытаеш і падаецца нейкія дурныя рэчы, як забараніць аборт і навошта. Але яны гэта робяць з адмысловай ідэяй пра кантроль, пра наладжванне, то што калі мы ператвараем, яны хочуць ператварыць ЗША ў тэакратычную дзяржаву, дзе там всё можна не правамі чалавека, нейкімі законамі сказаць, так божанька сказаў, вось бярыцеся з гэтым. То бок ёсць людзі, якія добра разумеюць, яны разумныя, яны маніпулююць гэтым фактам. А ёсць людзі, якія вось ходзяць у цэрквы там ці проста ім мы называем іх таксама Амерыкі тыя бацькі, это дэдзі ісюэс. Калі вось хтосьці там сказаў зверху, як трэба, я так буду жыць, мне пастар сказаў у цэркве, значыцца вось гэта так яно і ёсць. То бок ёсць людзі, як заўсёды, якія разумеюць, што яны робяць, а ёсць і тыя авечкі, якія за імі ідуць. Вось ты, Воля, згадала тое, што яны свядома гэта робяць, і я адразу узгадаў такую рэч, як вось гэтыя white супрамасісты, за белыя як перакласці правільна на беларускую? Белыя прывілеі? Карацей, неанацысты, можна так сказаць, яны свядома, у іх свае лідары меркаванняў, і яны свядома казалі, што так, мы мусім выкарыстоўваць дэмакратычныя інструменты, каб прыйсці да ўлады. І пасля гэтага мы мусім знішчыць дэмакратычныя інструменты інстытуты, каб больш ніхто не прыйшоў да ўлады. То бок, гэта такое свядомае людажэрства. Вось калі квінтэсэнцыю даваць, свядомае людажэрства. І гэта відавочна, штосьці каля злачынства супраць чалавечнасці, на маю думку.
Ёсць жа тэорыя, у іх яны любяць вельмі тэорыю замоваў, белыя супрэмасісты, што ў міре спецыяльна хтосьці там дасылае эмігрантаў, каб вось белых бедных колькасць зменшылася, таму гэтыя ўсе цёмнаскурыя ці лаціна ці азіяты яны захопліваюць сусвет, а нас уже меншасць і меншасць, і яны права адкрытую вельмі шмат гэтых людзей займаюць пасады ў Амерыцы, гэтых белых супрэмасістаў. Яны ў адкрытую кажуць, што мы хочам менавіта нараджаемасць белых дзяцей. Нам не трэба нейкія там і кажуць: "Ну, вы хочаце павялічыць, нараджальнасць, дык прымайце эмігрантаў, у іх таксама дзеткі маленькія, дапамагайце ім". Яны кажуць: "Не, нам не трэба гэтыя лаціна цёмныя. Мы хочам менавіта, каб павышалась нараджаемасць белых дзяцей". Ну, дык А, Трамп так сказаў, ён менавіта так сказаў, што з такім разумным выглядам, што чаму гэта вы прыязджаеце нам з гэтых афрыканскіх краін? Мы хочам, каб больш прыязджалі са Швейцарыі, са Швецыі, з Ірландыі. Ну і зразумела, што як бы калі ён кажа пра афрыканскія краіны, ён нават назвы не называе. Не разбіраемся нават, всё адно. Адзін колер, а тут ужо як бы адмысловыя краіны, якія самыя вось такія белыя, якія толькі можна знайсці, азначае, што хацелось бы вось адсюль. ну, Ну, гэта смех. Гэта як бы жудасна, але калі разважаць пра тыя працэсы, якія адбываюцца ў галаве чалавека, які кажа такія рэчы, то ну крыху смешна становіцца. Насамрэч, гэта яшчэ адна з нагодаў, чаму так багата як бы умоўна правых там каля палітычных дзеячаў супраць абортаў, то бок за забарону абортаў. Яны разважаюць пра гэта ў катэгорыях: мы там памрэм як нацыя, нас не стане, нас там вынішчаць і гэтак далей. То бок працуе такі міжгрупавы, я не ведаю, канфліктывізм, які яны ў сваёй галаве трымаюць. Але тут насамрэч пытанне хутчэй пра эканамічныя працэсы. Чаму некаторыя краіны ну, праз дэпапуляцыю праходзяць, калі іншыя не ідуць? Таму што дэпапуляцыя і наогул скарачэнне насельніцтва гэта вынік усякага развітога грамадства. Людзі так ці інакш прыходзяць да таго, што менш дзяцей пачынаюць нараджаць у той ці іншай краіне, якая дасягае там пэўнага ўзроўню. І гэта натуральныя рэчы. Праз гэта меркаваць, што мы там як чалавецтва вымрем, таму што ніхто не будзе наражаць, ну гэта глупства. Працэсы міграцыі адбываюцца. Праз некалькі пакаленняў усе гены будуць так перамешаныя, што ну, ніякай розніцы няма, хто там адкуль паходзіць, і наогул мы ўсе адзін від. Але ну, людзі, якія мяркуюць, што мы нацыя, мы мусім размнажацца, каб нас не забілі, яны разважаюць пра гэта як пра «маі дзеці, мой працяг». То бок яны пазбаўляюць аўтаноміі нават тых, каго яшчэ не існуе ў гэтым свеце. Яны бачаць у сваіх там паплечніках, грамадзянах сваёй краіны, якія будуць нараджаць свой працяг у тым ліку, то бок яны адмаўляюць гэтым людзям у праве на асобу. І ну, гэта дзіўна нават з такога індывідуальна-псіхалагічнага гледзяшча. Таму я ніколі не разумеў гэтыя аргументы, і ну, гэта дзіўна. Мне падаецца яшчэ лагічна зараз узгадаць пра рэлігію і пра тое, што вось цікава, у Беларусі нейкія трошкі ёсць, канешне, рэлігійныя людзі, але агулам беларускае грамадства мы не рэлігійныя, не такія як палякі. Праваслаўны атэізм. Да, ну штосьці такое. Пасху пасвяціць булачкі гэта святое, на а так як всякі бы мы выпадак. не асабліва, да. Вось. Амерыцы вельмі рэлігійная краіна, і вось часта менавіта аргумент, што вось божанька сказаў, што аборты нельга, ці там як палітвязень, якога мы ўзгадвалі, ён сказаў, што ён анархіст, які верыць у Ісуса Хрыста, Ісус Христос супраць абортаў. Вось яшчэ адзін дысананс. Але ж у Бібліі няма ніводнага выраза, які б казаў, што
вот цалкам, што аборт гэта грэх, ці супраць абортаў, ці Ісус Христос супраць абортаў. Там Ісус Христос ваду ў віно ператвараў, але пра аборты вось ён нічога якраз такі не казаў. Якраз такі, калі там мы нейкае вучэнне возьмем за ідэю Хрыста, то ён быў любіць бліжняга, прымаць яго любы выбар гэтага бліжняга і гэтак далей. І там пра кантроль і штосьці такое ніколі не было. І вельмі дзіўна, як людзі вось гэта так інтэрпрэтуюць. Мне падаецца, ты людзі ўвогуле ніколі не чыталі ні Бібліі, не адукоўваліся. Вось ізноў ім пастар у царкве сказаў, ці там Чарлі Кірк на сваім падкасці, і ўсё, і пайшло. Ну, Воля, я б тут крышачку удакладніў, што усякая рэлігія не будуецца толькі вакол свайго, ну там сваёй бібліі умоўнай і ці карана, ці чагосьці вось падобнага. Там заўсёды пэўныя тэалагічныя рэчы, нейкія свае правілы, законы, своды і гэтак далей, і гэтак далей. То бок, насамрэч, калі вельмі пастарацца з рэлігійнага гледзяшча, ну, напэўна, можна сказаць, што так, аборт гэта не штосьці добрае. Я больш чым упэўнены, што там такія запісы, калі не непасрэдна ў там ветхам новым завеце, то дзесьці ва ўсім астатнім яны знойдуцца. Але мне не падабаецца такое абмеркаванне проста таму, што гэта пра можа будзе неяк не надта ласкава сказана, але пра забабоны. Ну вось я лічу, што ўсякі чалавек мае права на забабоны. Вось які заўгодна. Хтосьці там гараскопы, хтосьці тара, хтосьці там вельмі рэлігійны і сапраўды верыць, што ён з Езусам размаўляе. Ну, няхай. Але калі гэтыя забабоны, нейкія перакананні чалавека пачынаюць уплываць на іншых людзей па-за вось такім мікрасветам гэтага чалавека, то відавочна тут ужо ставіцца да іх так талерантна складана. Таму я б сказаў так, што можна верыць ва ўсё, што заўгодна, пакуль гэта не кранае там мяне, маіх блізкіх. Вось з гэтага моманту мы ўжо не верым, а мы глядзім на тое, як яно бліжэй да рэальнасці, якія доказы, якія дадзеныя і гэтак далей. Вось таму мне не дужа падабаюцца рэлігійныя аргументы, але відавочна, што ў гэтай логіцы, напэўна, можна знайсці абгрунтаванне забароны. І свет не абмяжоўваецца хрысціянствам, у нас і Каран, і, напэўна, у Каране там таксама штосьці пра гэта і іншыя рэлігіі, таму абгрунтаваць можна заўсёды, але якое гэта дачыненне будзе мець да рэальнасці, да рэчаіснасці, пытаннечка. Як бы ва ўсіх гэтых рэлігіях ёсць маральны складнік. Яны спрабуюць праз вось розныя інтэрпрэтацыі розных герояў данесці нейкую мараль да вось агульнага народа нейкага у проста спажывальным фармаце, які там прызвычаіўся той народ. Гэта вельмі зручна як бы даносіць мараль і гэта правільна рабіць. Я думаю, што вось гэтыя маральныя складнікі іх трэба неяк тлумачыць. Тлумачыць праз, не ведаю, мудрасць народаў, праз рэлігію. У маім светапоглядзе гэта нешта рацыянальнае. Это рацыянальна проста клапаціцца пра свет, таму што ты частка света. Вось у мяне так будуецца маральны складнік. Камусьці гэта для кагосьці не працуе, ён не можа абстрактна думаць пра народ, пра частку, гэта занадта складаная ідэя. Яму проста данеслі, што сказалі вось у гэтай кнізе, так 1000 гадоў працавала, і ты далей так рабі. І ён такі: окей, добра. В залежнасці ад таго, якую кніжку пачыталі ў дзяцінстве і данеслі, ён прытрымліваецца вось гэтай маралі. Але мне здаецца, што вось гэта мараль з розных там рэлігій і свецкай, нават навуковай, як я сказала пра сябе, пазіцыі, яна ўпіраецца ў тое, што трэба абараніць чалавека, не трэба забіць чалавека. І вось з гэтага ўжо пачынаецца потым пытанне: а што такое чалавек? Хто чалавек, калі ён пачынаецца? І вось тое, што мы ўжо казалі, што вось тут
рознагалоссі атрымліваецца, што адны палічылі чалавекам, калі нарадзіўся пупавіну, другі палічыў, што чалавек, калі ўжо сам можа выжыць без маці там пасля 20 тыдня, а трэці вось толькі там сперматазоід выйшаў, ужо генацыд пачынаецца гэтых сперматазоідаў. Тут ужо залежыць ад таго, наколькі ты адукаваны чалавек. Тут я наё яшчэ адзін такі цікавы прававы момант. Нават калі мы лічым, што чалавек гэта эмбрыён, ну то бок да 8 тыдню чалавек, окей, ну лічым. Усё адно атрымліваецца так, што гэты эмбрыён мае больш правоў, чымся усякі жывы чалавек. Чалавек, які жыве на гэтым свеце. І нават мёртвы чалавек. Таму што ніводнае заканадаўства свету не можа прымусіць, напрыклад, тату ахвяраваць сваю нырку сыну, таму што іначай сын памрэ. Ніхто не можа, проста няма такога права прымусіць ахвяраваць частку сваіх органаў ці, не ведаю, падлучыць да цябе чалавека, каб ягоная кроў там фільтравалася праз твае ныркі. Ну, гэта немагчыма з прававога гледзяшча. Але для эмбрыёна гэта магчыма. І таму эмбрыён мае больш праў, чым усякі чалавек, які калісьці жыў у гэтым свеце. І гэта, ну, таксама дзіўны аспект забароны. Ён вельмі непаслядоўны. Вось кажу пра мараль менавіта вось гэта і ўпіраецца, што як бы нават чалавек, калі ты за мараль з рэлігійнага пункта гледжання, тады прытрымлівайся гэтай жа маралі і там з іншымі людзьмі і з там да вайны стаўленне мусіць быць адпаведнае, да жывёлы, вось як ты сказаў пра мы не яму жывёлу, таму што карова дакладна мае больш свядомасці ці курыца, чым эмбрыён да там 8 тыдня. Так, самае смешнае, што гэта, ну вось, у веганаў і вегетарыянцаў гэта сапраўды вельмі шчыры і моцны аргумент, што мы не ядзім жывёл, таму што ў іх складаная нервовая сістэма, яны асэнсоўваюць, што іх забіваюць, яны адчуваюць гэты боль, і мы не хочам, каб болі ў свеце станавілася больш. Гэта вельмі шчыры аргумент. І ну, калі мы пераносім яго ў поле абортаў, то вы супраць таго, каб, ну, жанчына працягвала жыць сваё нармалёвае жыццё, не руйнавала яго дзеля там нейкай групы клетак, групы каморак, якая не мае свядомасці дакладна, якая не адчувае боль дакладна. Але ў той жа момант вы ідзіце ў KFC і ясіце сваю курку. Ну як гэта вось у адной галаве можа спалучацца? Я проста не разумею, гэта так непаслядоўна. Ну, просто Так жа, жахліва. як і спалучаюцца людзі, якія Лукашенко там дыктатар, ну ладно, людзі, якія супраць адной дыктатуры ў нейкай краіне, напрыклад, там змагаюцца, ну проста суперзмагары. Тут жа ідуць і падтрымліваюць Трампа і кажуць, ён класны чэл. Ну то бок, як А жа ўсе, гэта хто не згодны, агентура. вось. Дарэчы, Так. вось з пункту гледжання логікі, рацыі, веганства проста не мае аргументаў. Як бы некалі трэба зрабіць гутарку, але як ні круці, там няма аргументаў, якія вось як з пролайферамі супрацьлеглыя. Это вельмі паслядоўная пазіцыя вось тых, хто сапраўды за чалавечае жыццё, за жыццё тых, хто мае свядомасць і без пакутаў. Там філасофскага ну, няма аргументаў супраць. Ну, да ладно. Я б сказаў так, гэта персанальны выбар чалавека, і у вегана, у адрозненне ад кантралёраў маціц, гэты выбар вельмі шчыры і, ну, відавочна, ён заслугоўвае павагі. Это асобная гутарка з Вінчуком пра гэта. Патрабуем дэбаты. Потому что я уже у меня подгорает от того, что человек может быццам бы выбирать за іншых, что одних мы можем есці, а іншых мы не можем есці. Ну,
Гэты Слухайце, пункт ён пакуль мы не такі. перайшлі ўжо на каля іншай тэмы, я б хацела апошняе пытанне абмеркаваць. І я его даволі часта чую ад мужчын, што вось яны такія пакрыўджаныя фемінізмам, што жанчыны іх як бы што жанчыны, здабіваючыся сваіх праў, змагаючыся за свае правы, яны ушчымляюць мужчынскія. Напрыклад, у тэму аборта вось мне некалькі такіх аргументаў ад рэальных мужчын чула, што чаму жанчына робіць за мяне выбар. Напрыклад, яны спаткаюцца, ці гэта сям'я ўжо там, муж жонка, Мгм. і яна цяжарая, яна кажа: "Не, я не буду нараджаць, я іду рабіць аборт". А ён кажа: "Ну гэта ж маё дзіця". Яна ідзе і забівае, лішае мяне магчымасці стаць бацькай. Чаму толькі жанчына мае права выбіраць? Вось што б вы адказалі на такі аргумент? Я б сказаў, твае толькі каўташы у унітазе. Як бы відавочна, што адзіная рэч, якую дае мужчына, гэта гаплоідны набор храмасомаў у сперматазоідзе. А ўсё астатняе адбываецца ў целе жанчыны. Усё, што пачынаецца з моманту апладнення ацыта, адбываецца ў целе жанчыны і тычыцца выключна жанчыны. Усе рызыкі, якія бярэ на сябе чалавек, бярэ толькі жанчына. І мы кажам не толькі пра нейкія медычныя рызыкі, але і пра час выхавання дзіцяці, пра тое, што просто статыстыка кінутых дзяцей, бацькі з сем'яў сышлі і яшчэ нават ад аліментаў ухіляюцца. Гэта яскравыя паказнікі таго, не толькі медычных біялагічных наступстваў для жанчыны, але і сацыяльных наступстваў. І ў такой сістэме з такой статыстыкай меркаваць, што калі там быў мой сперматазоід, мае там 23 храмасомы, то гэта маё. Гэта неяк дзіўна. Гэта як нейкі сабака, які папісаў на дрэва і лічыць гэта дрэва сваім, хаця дрэва відавочна расце без удзелу сабакі. Без удзела сабаку. Так. Гэта вельмі непаслядоўна. Такія людзі, хутчэй за ўсё, нават не рэфлексавалі наконт рызыкаў, якія цяжарнасць стварае для жанчыны. Яны не ведаю, чаму так, мабыць, эмацыйнага інтэлекту там бракуе, мабыць, яшчэ чагосьці. Але і з біялагічнага гледзяшча яны таксама відавочна не дужа разумеюць, што там адбываецца. Вось. Так, мне хочацца сказаць гэтым людзям, што калі ты хочаш вырашаць, гэта рашэнне, яно прыходзіць з адказнасцю і з нейкімі вось фізічнымі момантамі выхавання гэтага дзіцёнка, яго выношвання. То бок гэта вырашыла нават не жанчына, а за яе прырода вырашыла. І таму так, жанчына выношвае, жанчына і вырашае. Тут як бы няма куды падкапацца, таму што проста мужчына тут не можа вынасіць дзіцёнка, і значыць так, не можа і вырашаць за будучага дзіцёнка. Таму што я не лічу, што мы можам дзіцёнкам называць плод. Гэта і недакладна было проста з навуковага гледзяшча. Я б сказаў, што не памятаю дакладна, хто там прапанаваў, але такі эксперымент з скрыпачом. Вось, калі мужчына так кажа, можна прапанаваць яму такі гіпатэтычны эксперымент. Уявіць, што мужчына прачынаецца ў палаце, яго выкралі, пакуль ён спаў, і падключылі яго да вельмі славутага скрыпача, які проста сусветную нейкую вядомасць мае. Вось нейкі унікальны чалавек, калі ён знікне, гэта будзе для ўсяго света велічэзны страх. І яму кажуць мужчыну: вось глядзіце, гэтаму скрыпачу стала блага, а адзіны донар, які можа яму дапамагчы, гэта вы. Таму мы падлучылі ягоную я не ведаю, ягоныя ныркі да вас, ягоную крывяносную сістэму. І не хвалюйцеся, вам толькі так 9 месяцаў паляжаць. Усё будзе добра, потым ён сам акрыяе, усё будзе добра. Не хвалюйцеся. Вось колькі з такіх мужчын пагадзіліся на паляжаць 9 месяцаў? Відавочна, што няшмат. Таму, проста такі чалавек, хутчэй за ўсё, ніколі нават не спрабаваў паставіць самога сябе на месца іншага чалавека, тым больш жанчыны, да апладнення якой ён там мае нейкае дачыненне. Вельмі класны прыклад. І калі б доктар яшчэ б прыйшоў і сказаў:
А чаму гэта вы мне не даеце вырашаць, што рабіць з Так. вашым целам? Тут же чалавецтва залежыць ад гэтага скрыпача. Чаму мае Чалавецтва правы? страціць такі талент, ну як Да, можна? Гэта просто, ну, правы немагчыма. чалавецтва вы не абараняеце, дыскрымінуеце чалавецтва. Вось атрымоўваецца, што за жанчын вырашаюць нейкія мужчыны, прычым мужчыны вельмі далёкія ад разумення, як працуе цела жанчыны, біялогіі, і якія, як нядаўна было смешнае відэа, у Польшчы палітыкі не ведалі, што такое нават авуляцыя ці што там яны Апуляцыя. не ведалі. Так. Вось. І мы зноў прыходзім да такой гутаркі з Янай, якой мы абмяркоўвалі жаночае здароўе, што жаночае здароўе это не толькі пра жанчын, але это ўвогуле пра ўвесь свет, і што важна і мужчынам разумець, як працуе арганізм жанчыны, пра што яна праходзіць, не толькі падчас цяжарнасці, але ўвогуле падчас жыцця, і тады ўсім будзе добра жыць, калі ўсе будуць разумець, як разумець, як іншыя людзі функцыянуюць. Функцыянуюць, так. Ну, я б сказаў, што гэта таксама і пытанне і пра павагу. Ну, я шчыра не ўяўляю, як дарослы мужчына, спелы мужчына-палітык можа не ведаць, што такое авуляцыя. Ну, я не ўяўляю, як бы гэта у якім свеце трэба жыць, каб гэтага не ведаць. Гэта, ну, проста жахліва. Я, дарэчы, згадаў яшчэ адну рэч пра тэрміны дазволеных абортаў. Вось раптоўна проста з ніадкуль згадаў, што насамрэч звычайна адлік пачынаецца так званыя акушэрскія тыдні, то бок лічаць не непасрэдны момант апладнення там аацыта, а лічаць апошні дзень мінулай менструацыі, калі не памыляюся, так. Не зусім так, не зусім так. Я Ага, хацела вось пра гэта паказаць. ага. Не апошні дзень, а першы дзень. Першы, так. Першы дзень менструацыі, якая была апошняй. Мгм, мгм. Вось я всім раю, каб пайшлі ў выпуск там, дзе мы абмяркоўвалі цыкл жаночы, каб зразумець, што да чаго. Таму што гэта як бы таксама да тэмы абортаў пра тое, што калі ты дазнаешся, самае ранняе, калі ты дазнаешся, што ты цяжарная, у цябе ўжо 2, а то 3 і 4 некалькі тыдняў цяжарнасці. То бок калі кажуць, што да 6 тыдня аборт дазваляем, гарачайснасць такая, што для шмат якіх жанчын, асабліва калі цыкл доўгі, а бывае там ажно да 50 дзён у 1% жанчын. Калі у цябе такі доўгі цыкл, это значыць, што ты дазнаешся пра сваю цяжарнасць самае ранняе ў 6 тыдняў. І ў гэты момант гэта апошні дзень, калі табе можна зрабіць гэты Так, аборт. Вось гэта так. таксама вось у некаторых штатах, я забыла якіх, дазволена зрабіць аборт да 6 тыдня. І я такая, вы ўвогуле ў курсе, як цыкл працуе, як цяжарнасць працуе, што ты як бы не І, 6 тыдняў чакаеш і, з ведамі гэтымі. І потом ты вырашаеш. Не, гэта вось ты даведаўся, і ты тут жа ў гэты момант як бы мусіш зрабіць рашэнне жыцця лёсавызначальнае. Можна я, я тады я, раскажу вось пра гэты. Ну, я толькі дадам, а то мы збяжым з гэтай тэмы. Я пра акушэрскія тыдні сказаў таму, што яны звычайна на 2 тыдні як бы ранейшыя. То бок, калі сапраўды ідзе толькі 4-ы тыдзень эмбрыянальнага развіцця, па акушэрскім тыдням, улічваючы апошні дзень, першы дзень апошняй менструацыі, будзе нібы 6 тыдняў. Ну, то бок, гэта таксама скажае нават уяўленні пра тое, што там з сябе ўяўляе зародак на той ці іншай стадыі. Гэта па-за ўвагай часта застаецца. Так. Вось я учора сама разбіралася з вось гэтымі тыднямі, хаця сама 3 разы цяжарыла, але разабралася ўпершыню. Глядзіце, яно так цікава, вось матэматыка адбываецца. Некаторыя думаюць, што цяжарнасць пачынаецца у момант авуляцыі, калі вось адбылося зліянне сперматазоіда, пранікненне сперматазоіда ў жанчыну. Але не падчас авуляцыі гэта лічыцца, а вось у момант, калі фактычна згубілася надзея ў жаночага арганізма зрабіць дзіцёнка з мінулай яйцаклеткі. І вось адбылася менструацыя, увесь матэрыял з жаночага цела выйшаў, як бы ўсё, пачынаем спачатку фармаванне і выхад яйцаклеткі, і гэты вось працэс пачатак цыкла, ён
падыходзіць да авуляцыі, у момант авуляцыі адбываецца зліянне, падыход вось сперматазоіда да яйцаклеткі вышэйшай. Але вось мы лічым, што эта яйцаклетка яна ўжо пачалася, жыццё пачалося, нейкая цяжарнасць пачалася у момант, калі пачаўся выхад яйцаклеткі з вось жаночага арганізма пасля вось той менструацыі А, нармалёвай. Ну, тут можна невялічкую біялагічную рэмарку. У давай. біялогіі звычайна адрозніваюць такія паняцці як аацыт і ну, яйцаклетка, там яйцакаморка, яйцавуза па-рознаму называюць. І вось мы насамрэч лічым, што аацыт стаў яйцаклеткай толькі ў момант непасрэднага запладнення ацыта. Ну там крышачку яшчэ часу мінае, але то бок так, можна лічыць, што аацыт становіцца сапраўднай яйцакаморкай, яйцавузай, яйцаклеткай толькі калі адбываецца апладненне. Да гэтага моманту ён проста ацыт, то бок там не пачынаюцца тыя змены, якія пачынаюцца з цяжарнасцю. А. Я па-ангельску чытала, там напісана была egg, а як па-ангельску ацыт? А, Ці я не ўпэўнены, што такое размежаванне ў ангельскай, шчыра кажучы. ну ладно, Я то есть я я па-ангельску гэтыя цыклі не вывучаў, гэта вось, ну, у нас нават не ведаю. Ну, варта пагугліць, я потым, можа, адкажу. ладно. Ну, вось пра тое, што матэматыка не сходзіцца вось з гэтымі абортамі. Глядзіце, атрымліваецца, ты даведваешся пра цяжарнасць як мінімум самымі паспяховымі там тэстамі 6 дзён да прапушчанай менструацыі. Звычайна гэта ты даведваешся падчас прапушчанай менструацыі. Ты не бяжыш рабіць тэст перад менструацыяй. Ну, то бок лічым, што окей, ад моманта мінулай менструацыі да моманта прапушчанай менструацыі праходзіць у залежнасці ад даўжыні вось гэтага цыкла ў жанчыны, ну, ад 20 до 50 дзён. Ну, вось сярэдні цыкл, там, скажам, 31 дзён. То бок гэта ўжо 3 тыдня. 3 тыдня ты даведваешся, 3-4 тыдня ты даведваешся пра вось сваю цяжарнасць. Потым у цябе ёсць фактычна яшчэ патрэбен час, каб, напрыклад, пацвердзіць гэту цяжарнасць, ну, яшчэ адным там тэстам ці зрабіць увогуле ультрагук. Калі ты, допустим, хочаш, гэта была пажаданая цяжарнасць, ты ёсць адна з важных такіх прычын аборта гэта генетычныя нейкія праблемы з дзіцёнкам. І ты робіш гэты генетычны тэст на якім тыдні? Зараз я тут запісала. Ад 10 до 13 тыдня. То бок ты мусіш пачакаць да 10-13 тыдня, каб даведацца, ці ёсць нейкія вось адхіленні, з якімі табе, як бацьку, ўсё жыццё жыць. Таму што, напрыклад, з сіндромам Дауна ці там з нейкімі іншымі генетычнымі хваробамі няма спадзеваў, што ён выздараве, што ён будзе сам сябе абслугоўваць вось як паўнавартасны самастойны чалавек. То бок гэта ўжо таксама будзе твае ўласныя правы на жыццё абмяжоўваць вельмі моцным чынам на ўсё жыццё, не на 9 месяцаў, не на 18 гадоў, а на ўсё жыццё. І ты мусіш як бы пачакаць да 10-13 тыдня. Гэта значыць, што ўжо плод як бы развіўся, ты гэты тест робіш, напрыклад, даведваешся, што сіндром ёсць, генетычная хвароба, і потым ёсць яшчэ пацверджальны тэст, таму што ну, не хочацца адразу, калі гэта доўгачаканая цяжарнасць, адразу рабіць такую сур'ёзную медыцынічную працэдуру. Ты як бы чакаеш, працэдура, калі бярэцца медыцынскі як бы саскроб ці там не пункцыя, каб даведацца дакладна, што гэты сіндром ёсць у дзіцёнка, ці ультрагук робіцца. Таксама ты як бы фактычна чакаеш пацверджання, ну, недзе да 12 тыдня. А гэта ўжо пачынаецца другі трыместр. То бок 12 тыдняў это другі трыместр. Та самая шэрая зона, калі ты як бы ўжо ну, калі ты, напрыклад, вось лічыш, што гэта ўжо ўсё, это ўжо там чалавек больш-менш, это там ужо нейкія там нервовая сістэма больш развітая. І разумею, што ну як гэта ўвогуле можна жанчыну стыгматызаваць, калі ўся сістэма нават
догляду за жанчынай, вось магчымасці тэхналагічныя, даведацца пра цяжарнасць, даведацца пра нейкія вельмі сур'ёзныя медыцынскія наступствы, яны вось так адцягнуты ў часе, даволі позні час. І і за гэта стыматызаваць, ведаючы, што тэхналогіі на такім узроўні, што ты мусіш чакаць, ну проста несправядліва, несправядліва. Тады ўжо, калі вы такія пралайферы, развівайце тэхналогіі, каб жанчына мела доступ даведацца пра цяжарнасць, мець доступ да канцэнтрацыі ХЧГ у крыві у любы момант, так же сама, як даведваемся праз вось гэту канцэнтрацыю гармона Інсулін. мачы. Вось гэта давайце прасоўваць. Доступ да ультрагука хуткага, тэсты вось гэтыя, каб генетычныя былі дазволены не як вось у Амерыкі, там трэба дачакацца дазвола страхоўкі, не доктара, дачакацца чаргу там некалькі тыдняў. То бок я ведаю, я пра гэта праходзіла, што каб дачакацца ўвогуле дазвола ўсіх інстанцый, каб табе зрабілі вось гэты генетычны тэст, таму што для мяне было важна, напрыклад, ведаць, ці ёсць вось гэтае адхіленне генетычнае ці не. Я вось гэтага баялася, я хацела зрабіць як хутчэй, таму што мне з аднаго боку ціснула, што плод расце, чалавекападабенства расце, рызыкі для мяне ў выпадку аборту растуць, а мне не даюць, мне прадахіляюць вось гэта веды. І ў той же самы час ціснуць стыгмай, што вось калі ты зробіш трохі пазней, ты ўжо будзеш такая вось не зусім шчырая. Ну, я яшчэ і веган, я вось пачуцце за чалавечае і вось гэтае пачуцце. Вось мне гэта вельмі напружвае кантраверсія, з двух бакоў яны ціснуць і маральным бокам, і ў той же самы час ствараюць перашкоды даведацца нешта аб'ектыўна пра сваё здароўе, паменшыць рызыкі. Вось пра гэта хацелася адзначыць вось у гэтай гутарцы. Што вы думаеце, што Мінцук дадаш да гэтага? Што ты маеш рацыю ва ўсіх сваіх словах і наогул уся гэтая сістэма акушэрства і гінекалогіі, яна нібы пабудаваная вакол эмбрыёна, а не вакол жанчыны, не вакол ейных праў, ейных жаданняў, быццам бы вось гэты зародак ён па праву існавання ўжо вышэйшы за сваю маці. І гэта вельмі дзіўна. Так не мусіць быць, і уся гэтая сістэма мусіць быць перабудаваная відавочна. То бок тое, як мы нараджаем дзяцей як чалавецтва, ну гэта проста ганебна. Тое, якія магчымасці тут ёсць, гэта таксама ганебна. Як бы можна параіць усім пралайферам замест кантролю маціц жанчын, іншых жанчын, якія не маюць да іх ніякага дачынення, працаваць вось у гэтым кірунку, паляпшаць акушэрства і гінекалогію, тэхналогіі, якія ідуць тут побач. І тады яны, напэўна, зробяць больш, чым шэймінг і абмежаванне рэпрадуктыўных правоў. Так, цалкам згодна. Мне яшчэ ёсць іншая катэгорыя вось пра гэтых кантралёраў маціцы, што не то, што там яшчэ можна штосьці зразумець там пра нейкіх там дарослых жанчын, яны там, але ж яны хочуць прымушаць нават нараджаць 10гадовых якіх-небудзь маленькіх дзяўчынак, ці там же для штатах няма выключэння для ўзроста. Усе забаронены для аборту, нават калі гэта не паўгадовая і нават вельмі маленькая дзяўчынка. І таксама для жанчын, якія перажылі гвалт. І для мяне вось гэта настолькі страшны ўзровень бесчалавечнасці, і як гэтыя людзі могуць казаць, што яны там у іх будзе ў шапцы профіля Jesus follower, а пры гэтым яны адкрываюць рот і кажуць, што цябе згвалтавалі, ідзі нараджай, яшчэ адзін гвалт над табой дадатковы. І мне проста страшна ўявіць, пра што праходзяць такія жанчыны, і многія нават думаюць, ну ладно, табе там у Тэхасе нельга нараджаць, ці ў Польшчы там табе нельга, едзь у іншую краіну. Ну вы рэальна думаеце, што тут усе такія абяспечаныя, і ў усіх ёсць магчымасці паехаць у іншую краіну, у іншы штат. Напрыклад, той же Тэхас, ён па памерах ну здаравенны абсалютна, там можна дзень ехаць па таму штату. Не кожны сабе не
матэрыяльна, ні фізічна, ні маральна можа дазволіць паехаць. І ёсць нават выпадкі, напрыклад, вельмі шмат вось гэтых традыцыйных сем'яў, дзе жонкі проста робяць усё, што скажа муж, і ён там іх аб'юзіць, і ён можа быць супраць там кантрацэпцыі любой і прымушаць нават тую жанчыну нараджаць. А яна, напрыклад, ўжо ёй 4 дзяцей, яна разумее, што я не магу развесціся, таму што там ну, не будзем зараз абмяркоўваць прычыны, па якім жанчына не выходзіць з аб'юзіўных стасункаў, але яны legit, як сказаць. І вось таксама і такі падвойны гвалт жанчыны праходзяць. І для мяне гэта нейкія проста абсалютна бесчалавечныя страшныя выпадкі. Я б сказаў, што вы Э, та я б сказаў, што выпадак, калі ад гвалтаўніка, жанчыны прымушаюць нараджаць, гэта наогул нейкае катаванне. Ну, гэта літаральна штосьці ўсярэдзіне цябе, чаго ты не хацеў. Гэта жудасна, з якога боку не паглядзець, гэта проста жах. Ну, гэта не можа не шакаваць. Гэта проста вось, ну, усе чырвоныя межы, рысы перасягнула, і я не ўяўляю, як гэта магчыма ў сучасным свеце. З аднаго боку, з іншага боку, вось наконт словаў пра аб'юзіўныя стасункі. І так, гэты ціск на жанчын, ён існуе аб'ектыўна. Нават у краінах, дзе няма забароны на аборты, жанчыны ўсё адно адчуваюць гэты тыск. То бок, паводле статыстыкі Сусветнай арганізацыі аховы здароўя, нават тыя жанчыны, якія жывуць у краінах, дзе няма забароны абортаў, яны ўсё адно сутыкаюцца з абмежаваннямі гэтых абортаў праз сацыяльны ціск, праз розныя фактары ў выглядзе там часова не працуе штосьці, нібы там рэлігійныя кансультацыі нейкія, як і ў Беларусі гэта, дарэчы, увялі, перадабортныя кансультацыі. Гэта ну, нейкае дзікунства, на мой погляд, таму што жанчына ва ўразлівым стане прыходзіць і так, каб не вельмі простае нейкае рашэнне ў сваім жыцці вызначыць. І тут вам кажуць, а давайте-ка вы вось туды схадзіце, там праз 4-5 дзён прыходзьце зноўку, падумайце. То бок, ну, гэта ціск, з якога боку не паглядзець, і з этычнага гледзяшча, мне падаецца, гэта вельмі нешчыра і ну, ганебна. Таксама пра этычныя аргументы, калі згадваць, пытанне пра жыццё дзіцёнка, які нарадзіўся непажаданым. То бок, хтосьці сапраўды лічыць, што вось гэты дзіцёнак, якога не мусіла існаваць паводле жадання жанчыны, ён будзе сябе добра адчуваць. Статыстыка кажа пра іншае, што дзеці ў такіх сем'ях, яны некалькі разоў часцей сутыкаюцца з там амаль галечай, іх узровень даходу цягам усяго жыцця будзе істотна ніжэй, чымся ў дзяцей з сем'яў, дзе яны пажаданыя. Больш за тое, гэта стварае дадатковыя рызыкі для маці, якая нараджала, таму што ў такіх выпадках часцяком і жанчыны таксама ў гэтую галечу правальваюцца. І ну, гэта з якога боку не паглядзі, ні для каго не з'яўляецца добрым выбарам. Тут не можа быць добрага развязку. Нават у сем'ях, дзе дзіцёнак з'яўляецца пажаданым, але няма матэрыяльных магчымасцяў для таго, каб гадаваць гэтага дзіцёнка, таксама не ўсё добра з псіхікай, з сацыяльна-эканамічным жыццём у будучыні. То бок карэляцыі, якія мы назіраем у такіх сем'ях, яны ну, не самыя добрыя. І відавочна, што прымушаць яшчэ прыходзіць у свет чалавека, які пра гэта не прасіў, і якога не хацелі, ну гэта зусім дзіўна. І таксама я вось згадаў свайго сябра, які пайшоў з жыцця праз самагубства летась. Вось ён так і казаў, што ну, а я нікога не прасіў сябе нараджаць.
Ну, у яго ўстойлівая дэпрэсія была клінічная, і гэта было адным з ягоных аргументаў, што я не прасіў прыводзіць мяне ў гэты свет. Не хачу тут быць. Ну і ён наогул у сваім такім вельмі суб'ектыўным персанальным успрыняцці бачыў у гэтым акт гвалту над сабой сваёй асобы, што яго наогул прывялі ў гэты свет. Яго не было да гэтага, яго гэта не турбавала, а цяпер ён мусіць пакутаваць. Таму тут такія ўжо філазофскія як бы канцэпты, але ну, яны таксама мусяць быць прагавораныя, калі мы абмяркоўваем этычны бок гэтага пытання. І што не хочацца на такой сумнай ноце скончваць гутарку, хаця я ведаю, ўсё сумна, але як-то зусім Ну, усіх тэма не... У мяне есть пазітыўнае. Затое дзяржава, якая мае шмат вось такіх людзей, неважна, якая там псіхалогія ў тых людзей, мяса ёсць, ходзіць, працаваць можа нармалёва. Вось з пункту гледжання псіхалогіі вось такіх кіраўнікоў не толькі маціц, а і дзяржаў, гэта нармалёва. Будзе каму вось, не ведаю, шахту капаць, на завод хадзіць. Вось, Воля, ты ведаеш, праект 2026, там же яны і дзіцячую працу кажуць нармалёва, ўсё тысячагоддзямі працавалі, а зараз у школу яны ходзяць. Хай працуюць на ферме. Няма каму Так, працаваць. З першым гэтага пункту пунктам гледжання ўсё добра. Пазітыўчык. Нараджалі такіх. Ну, гэта я ўжо сарказм Ну, гэта такі пазітыўчык, скудаўме і адвага. Так, з пальца высмакталась, калі Я б не ведаю, калі шукаць пазітыў, гэта сумежная тэма, ну, можна згадаць. Але вось кантралёры маціц дуже хвалююцца пра дэпапуляцыю і кажуць, што ай, плохо, нас мала, мусіць быць болей. Але насамрэч вялікая колькасць людзей неабходная толькі дзяржаве. Але з гледзяшча такога персанальнага, з гледзяшча асобы, насамрэч у краінах, дзе адбываецца дэпапуляцыя, можна атрымаць і свае плюсы, атрымаць бенефіты за тое, што адбываецца. Менш канкурэнцыя, цана жытла ідзе ўніз, там іншыя такія рэчы, якія як бы на суб'ектыўным узроўні ну, даволі добрая. Таму што калі звычайна адбываецца дэпапуляцыя, адначасова з гэтым працягваецца рост ВВП на душу насельніцтва. То бок узровень індывідуальнага дабрабыту і выгод нейкіх ён расце. І гэта пазітыўны момант дэпапуляцыі. Мы як свет так ці інакш сутыкнемся з гэтай дэпапуляцыяй, ну, магчыма, не ў глябальным маштабе цягам нашага жыцця, але так ці інакш у будучыні ну, мы будзем жыць у свеце, дзе адбываецца дэпапуляцыя паўсюль. І можна шукаць у гэтым не толькі нейкія негатыўныя моманты, але і плюсы. Вось персанальныя, такія эгоістычныя, але плюсы. Мы ўсе жывем зараз як бы і Амерыка цісне на гэтую індывідуалізм. Як бы кожны сам за сябе, калектыўная вось гэта падтрымка, яна больш у краінах менш багатых, я б сказала, дзе ёсць неабходнасць калектыўнай вось гэтай свядомасці, дапамогі адно аднаму. А вось Амерыка, мне здаецца, можа і Еўропа, не ведаю, больш ідуць у кірунку індывідуалізма. То вось я важны, я паўсюль, потым окей, сям'я яшчэ, а вось гэтая калектыўная... Яна, а чаму, калі Амерыка такая індывідуалістычная, нейкія мужчыны вырашаюць, што трэба забараніць аборты, каб нас было болей, каб як бы, дзе тут індывідуалізм? Яны ж канкурэнцыю ствараюць сабе, сваім дзецям, ну неяк нелягічна. Я б сказала, што я пад калектывізмам маю вось калектывізм псіхалагічны. Вось яны гэта робяць не з пазіцыі, што яны частка калектыву. Яны гэта якраз як індывідуумы лічаць, што ім выгадней, таму што яны зверху вось гэтага кантролю над народам. То бок у іх няма калектыўнага мыслення, але яны са сваім індывідуальным мысленнем яны намагаюцца вось кіраваць калектывамі. То бок я вось пад калектыўным мысленнем маю на ўвазе менавіта шчырую калектывізм, калі ты лічыш сябе часткай калектыву, калі ты вось
Ну, гэта частка культуры. Я вось бачу адрозненне ў амерыканскім, Я вось як пра гэта Я пісала, я вось і мне беларускім. падаецца, ты кажаш хутчэй пра такія, ну, я не ведаю, гісторыка-культурныя адрозненні. Вось Ну ты так, так. апісваеш, і мне больш уяўляюцца з, ну, вось, бліжэйшай Азіі нашай, людзі, якія там, звыклі жыць больш, ну, як бы такімі сем'ямі, суполкамі, падтрымліваючы адно аднаго. І ну так, там такая гісторыя, але варта разумець, што склалася яна не на пустым, не на парожным месцы нейкім, Патрэба. а таму, што там быў такі лад жыцця, які да гэтага прывёў. Таму там, ну, інакш сапраўды гэта ацэньваюць. Як бы ўсяго свае вытокі, і тут складана ацэньваць з гледзяшча, што лепш, што горш. Як бы мы проста мусім адаптавацца, каб неяк жыць у гэтым свеце. Этымалогія слова «спарон» у мяне засталась незакранутай. Ну, яно родаснае да слова «спараніць», вось як страціць выпадкова. І яно ж блізкае да слова там «рана», вось як нейкая страта. І мне падаецца, у беларускай мове гэта, ну, такое значна больш эмпатычнае і эмацыйна афарбаваная за выкідыш. Вось выкідыш, штосьці выкінулі кудысьці, непатрэбнае штосьці. А спарон гэта хтосьці штосьці страціў. І менавіта таму у беларускай медычнай тэрміналогіі, ну, моцнае такое размежаванне паміж абортам і спаронам, натуральным і штучным, як бы. Вось гэта таксама мне падалося цікавым, калі я, ну, ужо па-беларуску да гэтай тэмы падышоў і шукаў тэрміналогію. Я пра гэта слова пачула ў кнізе «Падзея», перакладзена на беларускую мову, у Лондоне, Францыска Скарына бібліятэкай. Там уся М. кніга пра спарон фактычна. Дзяўчыну, дзяўчына шукала, як зрабіць спарон, і там, гэта дзённік, гэта як бы аўтарка пра сябе пісала. Праз годы, калі ўжо была яна на пенсіі, яна гэта пісала пра сваю вось, ва ўніверсітэцкія, вось гэтую гісторыю. І я тады даведалася пра гэта слова, і я вось і я зразумела, што гэта аборт яна спрабавала зрабіць. Таму я вось, толькі вось зараз, дзякую, што вось растлумачыў, што гэта, аказваецца, гэта яна спрабавала зімітаваць фактычна, выкідыш. Ну, справакаваць спарон, можна так сказаць, так. Ну, у медычнай тэрміналогіі на лаціне абортус спантанус, ну, то бок выпадковы аборт, як бы вот, вось Таксама спарон аборт. маецца Мгм. на ўвазе, так. Але звычайна, ну, кажуць проста спарон, калі гэта тое, што адбываецца ў палове ўсіх выпадкаў цяжарнасці выпадкова, і аборт ва ўсіх астатніх. Ты ўвогуле, калі ты рыхтуешся там да сваіх выпускаў, ты дзе глядзіш нейкія словы, якія ты не ведаеш? Ёсць у нас нейкі медычны слоўнік А, беларускі, як ты шукаеш? ну, некалькі аспектаў, якія варта падкрэсліць. Я, па-першае, шукаю, я карыстаюся класічным правапісам і намагаюся аддаваць перавагу менавіта класічным тэрмінам, якія былі ў беларускай мове да 33 году, да перыяда моцнага ціску з боку расейскай мовы, зарасейшчвання, которое ішло далей. І у нас пры інбелкульце, калі не памыляюся, магу памыляцца, ну, прыцей працавала велічэзная камісія з навукоўцаў, якія мусілі распрацаваць слоўнікі па ўсім вось кірункам навук, самым розным там. Фізіка, батаніка, анатомія, ну ўсё проста. І яны зрабілі неймаверную працу, склалі сваю беларускую навуковую тэрміналогію, і там некалькі слоўнікаў, якія, ну, па майму профілю ідуць. Гэта номіна анатоміка альбарутэніка, анатамічная номенклатура белай Русі, альбарутэніка гэта белая Русь, ну, тады іначай было не назваць, як бы. Ну, да таго ж гэта з лаціны пераклад, а не з расейскае, таму мы таксама маем права называцца Руссю ў гістарычным кантэксту. Хто чытаў гульня ў альборытэнію, зразумеюць. Ну вось, і я гляджу па гэтым вось слоўнікам. Вядома, што там некаторыя рэчы, ну,
састарэлая аб'ектыўна. У такіх выпадках я намагаюся знайсці больш сучасныя альтэрнатывы, але тое, што там ён, номіна-анатоміка, плюс батанічны слоўнік, яны пакрываюць велічэзны масіў тэрмінаў біялагічных, таму ну, пакуль мне стае гэтага. І вельмі цікава, што ты можаш дазнацца, чаму так лепш, чаму тое ці іншае слова лепш выкарыстоўваць. Вось, напрыклад, як з цяпер нарматыўнай клеткай. Але клетка гэта ну, у расійскай мове пайшло ад назвы клеці. Клеці гэта такое невялічкае памяшканне ля хаты, у якім трымалі жывёл. А ў беларускай мове да перыяда зрасейшчвання клетка была каморкай, як і ў польскай уласна. І вось каморка гэта агульнаславянскае слова, і этымалагічна яно значна бліжэй да лацінскага наймення келюла ці цэлюла. То бок гэта слова этымалагічна бліжэй і гістарычна яно больш абгрунтаванае, таму што ў нас каморка гэта малое памяшканне, і на лаціне келюла гэта малое памяшканне. Адсюль і слова келля, напрыклад, вось у якой манахі жылі. Уласна, Роберт Гук, калі ўпершыню пабачыў у мікраскоп гэтыя келлі малыя, ён іх так і назваў цэлюла, вось келюла, цэлюла. І з тых часоў яно і пайшло, што гэта каморка, клетка. Ну, карацей, гэта проста адно слова. Я вось прывёў некалькі аргументаў, чаму яно больш абгрунтаванае за цяперашнюю клетку. І я вось праз тыя яшчэ дарэвалюцыйныя дарэформенныя слоўнікі гляджу тэрміналогію, так. На сайце беларускай палішка яны, дарэчы, у PDF-ке, калі не памыляюся. Я хацела спытаць, ці ёсць гэта на слоўнік.орг, ці гэта не так? Вось не ведаю, я спампаваў проста іх усе ў PDF і гляджу так. Я вось гэтага Давайте. не ведала. Дзякуй, што падзяліўся. Я толькі слоўнік.орг, мне здавалася, там шмат яны чаго Ну, адшыфравалі, яны, напэўна, ацыфравалі, проста праблема ў тым, што гэтыя PDF-кі, яны ну, нейкія вось такія хібы друку бачныя на іх, і хутчэй за ўсё аўтаматычная ацыфроўка, яна блага з гэтым справіцца, то бок будуць памылкі, і гэта будзе даваць ну, хібы пошуку. І яшчэ згадаў, я выпадкова знайшоў слоўнікі, якія выдаваліся яшчэ ў маім універсітэту выкладчыкамі, якія выкладалі ў мяне. Гэта было ў перыяд вось той караценькай беларусізацыі, якая з 91 па 94-5, ну і крышачку 6 была яшчэ, заставалася ў Беларусі. І вось яны тады выкладалі ўсё па-беларуску, за гэта давалі надбаўкі ў ну, грашовым эквіваленце, так бы мовіць. Усе былі ў гэтым зацікаўленыя, уся беларусізацыя ішла просто натуральным чынам, неймаверна, былі велічэзныя спадзевы на будучыню, і выдавалі слоўнікі ў маім універсітэту. Я іх таксама спампаваў, іх дакладна няма на слоўніку.орг, яны вельмі вузкаспецыялізаваныя, там кшталту кароткі заалегічны слоўнік бесхрыбетных, ну вось, напрыклад, штосьці такое. І я калі адчыняю, я такі адразу згадваю сваіх выкладчыкаў, і гэта вельмі цікава, што ў рэтраспектыве я разумею, што яны вельмі прабеларускія. Вось яны як былі, так і засталіся. Яны нам там нават на занятках распавядалі пра тое, што назву чалавека Homo sapiens лепш вымаўляць праз фрыкатыўнае Г, Homo sapiens, таму што гэты гук, ён бліжэйшы да свайго першаснага арыгінальнага вымаўлення, што там ну, вось старажытныя грэкі, яны казалі менавіта Homo sapiens, хутчэй, чымся гома ці штосьці падобнае. Вось, ну, то бок яны такія прабеларускія былі нават у такіх пытаннях, і гэта цікава, што іх плён як бы натрапіў да мяне праз столькі гадоў, што я знайшоў гэтыя слоўнікі і таксама імі карыстаюся. Я хотела сказать напрыканцы,
Усё вельмі сумна з беларускай мовай, мы часта кажам, але зараз вот уявіце, яшчэ б там, я не ведаю, я напэўна, яшчэ 5 гадоў таму я б не магла ўяўляць, што вось учора мы размаўлялі пра фізіку па-беларуску, а сёння мы размаўляем пра біялогію па-беларуску. І мне падаецца, ну, гэта крута. І чым не заместа таго нейкага там аднаго дня ў году, там не шануйце жанчын толькі на 8 сакавіка, шануйце і рабіце штось для іх правоў цэлы год, так і па-беларуску. Не абавязкова чакаць дня роднай мовы. Можна кожны дзень, вы бачыце, можна размаўляць на разнастайныя тэмы і спрачацца пра аборты, і абмяркоўваць фізіку, і стасункі, і што заўгодна, сябры. Так, праблемаў хапае на цэлы год, дзе дапамагчы, падсабіць і жанчынам, і беларускай мове. Так што не трэба абмяжоўваць сябе ў дапамозе. Ну так, гэта сапраўды рэч, якая закранае нас усё нашае жыццё. Я маю на ўвазе рэпрадуктыўныя правы і спрэчкі вакол гэтага пытання. Таму лепш памятаць пра іх і абмяркоўваць іх усякі дзень, калі на тое ён нагода. Я б так сказаў, а не толькі 8 сакавіка. Так, дзякуй вам вялікі за гутарку. Дзякуй, Вінцук, што чарговы раз да нас завітаў. Мы будзем яшчэ цябе чакаць на наступныя гутаркі. Дзякуй, Дзякуй, што дзякуй. дзякуй, што паклікалі мне, ну так, пазвалі. Мне было прыемна паразмаўляць, пабачыць, неяк падсумаваць свае думкі на гэты конт, таму дзякуй. Всё, сябры, вы ведаеце, з вас каментар, толькі канструктыўны. Неважна, якога вы пункту гледжання, напішыце сваю думку канструктыўна. Мы прачытаем, штосьці паабмяркоўваем. Вось падпіска, калі яшчэ не падпісаліся, падабаечка і, як заўсёды, спасылачка на Buy Me Coffee, дзе можна падтрымаць ласкатухі іх працу. Усім да пабачэння, дзякуй. Дзякуй, да пабачэння.